Максим Гарэцкі. Дзве душы. Раздзел 4. Белы тварык з бліскучымі чорнымі вачмі і пасмачкамі. А ў тых вачах радасна вясёлы ціхі смех. Вось гэткая Аля Макасеева, старэйшая дачушка энскага домаўласніка, што нажыў за вайну вялікія мільёны. Апошнія 2 гады Макасеі з пачатку вясны да астатніх дзён сезона жылі на каўказскіх курортах. А з прыгоды рэвалюцыі і голаду вен стары Макасей, хаця ж сам бавіў найболей у Н, надумаўся купіць у Пяцігорску ці Кіславодску дом і пакінуць там сям'ю сваю на ўсю зіму. Пад канец сезона курорт быў бязлюдны, і ў небыццё свайго старога мадам Макасеіха ад нуды ахвотна запрашала да сябе афіцэраў, што лячыліся там. Не бачыла яна ў тых знаёмствах нічога асаблівага і старалася толькі бавіць сябе і сваю капрысную супярэчніцу Алечку. Часам пісала ў лазарэт пісульку, рыхтавала стол з фруктамі, віном і папіросамі, і моладзь з'яўлялася скакаць і весяліцца, піць і есці. Алечка летуцела быць балярынаю, танцавала многа і з вялікай прыемнасцю. А матулька бавіла час на балконе ў гутарках з князем Гальшанскім, который не любіў сябраваць з афіцэрамі простага роду, дзеля таго, што яны зазвычай нядобра ўзгадованы. І чорная маленькая меценька, падобная да барадаўкі на верхняй губе збоку, не магла змякчыць яго грэблівай замкнутасці, аддавала нават часам выгляд дурнаватай, здаволенай пышнасці. Князь не хаваўся, што не люб яму Абдзіраловіч, другі паўсёдны гасцяваннік Макасееўскага дома. А той чуў да князя тое самае. Памятаў ліпнёвую ноч у купе, як князь еў парасёнка, і калі ў прысутнасці князя маці дражніла Алечку Абдзіраловічам, казала, што дзяўчына трызніць ім ува сне і ўяве і клоніцца яму быццам Богу, гвардзеец быў маўклівы, уважаў, што за нудой і так ужо вельмі рызыкоўна бярэ ў абшар сваіх знаёмых нежаданы элемент. Аля яшчэ ніколі бадай не кахала і не ведала, ці так наогул кахаюць, як яна Абдзіраловіча. У парку зрання сцярог ён, калі ці скора пакажацца яе лёгкая фігурка з курчаваю без хвусткі, чорнай галоўкай сярод грудка маленькіх браткоў і сястрыц. І быў несказана як рад, калі яны ўсёй вятачкай валілі клавашцы, дзе сядзеў ён. Хлопчыкі па-салдацку казыралі, а дзяўчынкі прысядалі, вітаючы, і потым лезлі яму на плечы. Яна ж ведала, што яму салодка карціць адысціся з ёю ўдваіх у глыб парку, ці лезці на гару і бавіцца там. Яны часта ўздумавалі на сваю першую сустрэчу ў Маскве на вакзале, калі яна усміхнулася яму, а ён адхіліў свае вочы. Яны даўно сказалі сабе, што любяцца, і згаварыліся чакаць да налецця. Яна ж спадзявалася, што незабавам прыедзе бацька. Вельмі хацела паведаць старому радасную тайну сваю і пахваліцца Ігналікам. Болей нікому не мела яна веры. Ігналік павінен быў спадабацца Міколе Мартынавічу. Яна была ў гэтым пэўна. Аднойчы Абдзіраловіч распачаў гутарку аб яе паглядах на пахаджэнне з роду, багацце і як уважае палітычныя пытанні. Але яна, відаць, зразумела так, што каханак бяднейшы за яе
і зажмала яму рот бусямі, прасіла, каб болей не казаў аб палітыцы. Ён пачуў прыкрасць і боль, ады супакоіў сябе, што вінават. Гэта буржуазны лад жыцця, а яна не вінавата. І зараз, на тое забыўшыся, дзівіўся, што гэта ў душы яго з якоюсь прыкрасцю дваілася. Тым часам князь, як слова наўмысля, выдумляў паездкі вярхом у горы ці ў экіпажах у італьянскую калонію, есці мёд і купляць віно. І Абдзіраловіч мусіў сачыняць у галаве розныя добрыя прыгоды, каб адмовіцца, бо не меў на тое кампанейства грошы. Цалюткі дзень меўся ён тады ў парку з яе браткамі і сястрыцамі, і яны пыталіся, што яму, што ён гэтак засмуціўся. І з дзяцінай простасцю пацяшалі, што Аля ўвечары прыедзе. І ногды чакаў бясплодна аж да паўночы і раздзіраўся балючаю безверыцаю, разважаў. Ці ж яна кахае, калі шукае прыемнасці без яго, пакідае яго аднаго, так лёгка мець веры, што ў яго галава баліць, калі трэба ехаць. Ці ж яна такі кахае? Аднойчы ўране хтосьці прынёс і вывесіў у лазарэце абвестку, што ў той жа дзень у Пяцігорску у Лермантаўскай галерэі адбудзецца першы арганізацыйны сход грамадзян беларусаў, которые закінуты доляю на каўказскія мінеральныя воды. Згукае ініцыятыўная група. І Абдзіраловіч з недаўменнасцю прачытаў сярод другіх салдацкіх і афіцэрскіх подпісаў «Князь Гальшанскі». «Таксама, значыцца, беларус», – падумаў ён. «Забаўная штука». А быў сам несвядомы і хоць горача любіў бацькаўшчыну, але з якоюсь недавернасцю думаў аб руху адраджэння, аб якім некалі чуў краем вуха. Калі ён прыехаў на сход, то пераверыўся, што князь, который непрыхільна кіўнуў яму галавою, нават кіруе ўсім карагодам, стоячы сярод груду сабраных на сцэне хлапцоў і дзяўчат, салдатаў і нейкіх, відаць, вучыцялёў-бежанцаў. Збіраліся беларусы надта ж неакуратна і марудна. А ўрэшце панайшло дужа многа ўкраінцаў, а потым прырынуў вялікі натоўп бежанцаў Горадзенскай губерні, старых і дзяцей, дзяўчат і баб. З першаю прамоваю па-руску выступіў князь Гальшанскі. Ён салідна казаў аб тым, што ён любіць і што ўсім трэба любіць забытую, акінутую намі няшчасную матку Белую Русь. Бо цяпер усе самаазначаюцца. Запрашаў да працы і еднасці, каб забыліся на ўзаемныя крыўды з боку паноў і мужикоў. Няможна было зразумець, які чарвяк тут найпільней яго точыць. Але нічога. Выступалі хворыя салдаты і нясмелыя, але заядлыя вучителі. Гарачых слоў было сказано шмат. «У нас, беларусов, нет классовой борьбы», – смачным зычным голосом проголошал князю заканчальной промове. «Нет ее, не должно быть и не будет. Мы все, от пана до Степана, как говорится, будем стоять заодно. Тесный союз с Россией и законное наделение малоземельных крестьян землею». Так казаў князь, і ніхто з прысутных, ахвяруючы ва імя бацькаўшчыны,
не пярэчыў яму, калі быў і нязгодны. Абдзіраловіч чуў, што сэрца ў яго тыхае, як молат. І раптам штось падхапіла яго і занясло на трыбуну. Абурлівым, гняўлівым голасам, надаючы шмат страснай шчырасці, гледзячы ў бок убогай бежанскай масы, казаў ён у яе роднай мове, на якую не паспеў яшчэ забыцца, казаў усё страшней і страшней. Вашых бацькоў паны забівалі бізунамі і мянялі на заморскіх сучак і прадавалі як быдла. Вашых матак гвалтавалі панічы, з вас саміх высмактвалі кроў. За бярозавую хлабасінку з панскага лесу вас гнаілі ў турмах. Князь старшыня патроху бялеў. Заля знямела і занзіла ў прамоўцу тысячы бліскучых вачэй. І цяпер вам кажуць, у вас няма змагання класаў перад агульным ворагам. О, не, яно ёсць! Высокай, хваравітай, звінячай нотаю крыкнуў ён. Бачыў, як з туману выходзіць абраз Алі. Яна едзе ў горы з маткаю і князем, пакідае яго. Яно ёсць гэтае змаганне, яно павінна быць. Хто яго не прызнае, той не ведае голаду, а вы... Падзівуйцеся на сябе і ўздумайце, што было. Вы бедны, убогі, дзеці вашыя галодны і няшчасны, і тысячы крыжоў капалі вы па дарозе, уцякаючы з бацькаўшчыны. Ён чуў, што кажа зусім не тое, што меўся казаць, што словы ірвуцца без парадку, без яго поўнай волі. А гаварыў доўга. Адылі быў гром воплескаў, галасы, плак нейкай бабулькі. Прамова перарвалася. Салдаты пакінулі князя і абгуртавалі яго, быццам абіралі так на свайго глаўнага. Князь збялелы, як папера, але замкнуты і маўклівы, горды, нервова барабаніў па сталу пальцамі. Сход гудам гудзеў.